Складаныя часы вымагаюць складаных задумаў. Ведаеце, я той чалавек, які ведае, хто гэты свет не дзеліць на белае ці чорнае. Гэта не робяць невідушчыя. Я хачу вам распавесці, чаму мы належыць у час невызначанасці вучыцца ў нас, невідушчых людзей. Можна яшчэ і гэта падглядзець. Вітаю, шановне гаспадарства, я Євген, шматдзетны бацька. Дзякуючы вашым высілкам моя дачка атрымала магчымасць выратаваць свой зрок. Моя сям'я застанецца ў гісторыі, атрымаўшы радасць ад фонда, які кімсьці там абвешчаны экстрэмісцкім. Знаходзячыся ў эміграцыі, калі мы даведаліся пра тое, што перад намі ёсць такая вялікая пагроза, вельмі хацелася трапіць у адчай, легчы і нічога не рабіць. Але дачка, і гэта вымагала сабрацца, знайсці клініку, знайсці магчымасць пазычыць вялікія для нас грошы і паралельна з гэтым звярнуцца да фонда. Літаральна ў гэтыя хвіліны за 3 тыдні все разам сабралі 105% з таго, што нам было патрэбна. 105%. Гэта вам. Тым, хто гэта зрабіў. У гэтыя хвіліны дачка працягвае праходзіць постаперацыйныя працэдуры, а днямі мы вернем пазыку. І гэта першы мой пункт, чаму належыць вучыцца ў людзей з асаблівасцямі, прасіць дапамогі. Прасіць так, каб не адчуваць сябе вінным, не адчуваць сябе залежным, а адчуваць сябе чалавекам. Таму што дапамога – гэта не слабасць ці сіла. Дапамога – гэта годнасць. На сённяшні дзень няма магчымасці з адкрытых крыніц даведацца пра дакладную колькасць людзей з інваліднасцю ў нашай краіне. Яшчэ менш такой магчымасці ёсць даведацца, колькі такіх людзей знаходзіцца ў вязніцах. І яшчэ менш мы ведаем пра тое, колькі такіх людзей трапіла ў міграцыю. А вось гэта нам належыць даведацца і зрабіць па адной простай прычыне. Таму што наш досвед людзей з асаблівасцямі ў выгнанні ён дужа патрэбны. Кожны наш кейс можа стаць грунтам, каб дапамагчы падрамантаваць, падладзіць міжнародныя нормы па правам абароны людзей з інваліднасцю. Кожны наш кейс мы кожны ведаем вельмі добра, адчуваем вельмі добра на сабе, што ўжо не працуе, а што проста патрабуе узгаднення. Наш гэты досвед, як беларусаў, вельмі патрэбны, прынамсі еўразвязу, і нам у нашай будучыні дакладна. Ужо нават на сёння тыя законы, якія прымаюцца ў нашай краіне датычна людзей з асаблівасцямі, яны выглядаюць, напісаныя яны добра, то бок яны маюць фармальную частку. Застаецца толькі адно – якасць чалавека. Таму што добрая структура, інфраструктура, добрыя законы – гэта амаль не ўсё, ці далёка не ўсё. Набагата больш трымаецца на якасцях чалавека. Добразычлівасць, ветлівасць, здольнасць заўважаць іншага – гэта тое, што з цягам тэхнічнага прагрэсу дужа сыходзіць і адсоўваецца ў бок. У той час, пакуль весь свет у якасці побыту, у побытавым існаванні жыве ў візуальнасці, мы слухаем. Вось, напрыклад, зараз вакол мяне ёсць экраны, я пра гэта ведаю. На гэтых экранах ёсць тэзы, якія я зараз прамаўляючы таксама ведаю. А да гэтага і праз пару хвілін, калі настане мая будучыня, я стану слухачом, што змяшчаецца на экране, мне будзе недасягальным.
Так адбываецца кожны дзень, калі я прысутнічаю на онлайнах, дзе прэзентуюцца экраны. Узгадайце, калі ласка, вашы апошнія ці не сильна апошнія онлайн, калі дакладчык у каго-небудзь спытаў, ці зручна чытаць экран. І гэта толькі таму, што мы не дбаем пра тых, хто слухае, а якасць чалавека заўважаць іншага – гэта слуханне. Дарэчы, у нашай мове слова «пачуць» аднакарэнное з «адчуць». І гэта ведаеце чаму? Толькі таму, што слухаць – гэта не пра словы, а гэта адчуваць. З кім ты, хто з табой размаўляе, што ён табе кажа і навошта ён гэта робіць. Штодня мы з вамі адмаўляемся слухаць, таму што мы стаім у чарзе выказацца. І ў гэтых сваіх прамовах мы прагнем быць зразумелымі. Але зразумець, каб цябе зразумелі, для гэтага трэба штосьці зрабіць. Зладзіць умовы. І калі мы, напрыклад, пакідаем без каментару тое, што прадэманстравана на экранах, мы дакладна пакідаем без інфармацыі людзей, якія не здольны былі прачытаць. Больш таго, у кожнага з нас ёсць досвед. Мы ведаем, што з дзецьмі трэба размаўляць на іх мове. Зараз, знаходзячыся ў выгнанні, кожны з нас шукаў дарогу. І ў мінака спытваў, і мы прыбегалі да агульнай мовы, напрыклад, ангельскай. Чуць – гэта важна, яшчэ больш важна зладзіць умовы, каб цябе пачулі, і такім спосабам ладзіць, закладаць грунт узаемапаразумення, якога нам так усім не хапае. Таму чуць – гэта тая якасць, слухаць – гэта тая якасць, якую належыць вучыцца ў неведушчых. І апошняе, пра што я хацеў на што звярнуць увагу, калі неведушчы чалавек збіраецца выйсці па сваіх справах, ён заўжды мае 2, 3, 5 планаў, як ён будзе ажыццяўляць крокі да сваёй мэты. Планаў да сваёй мэты бывае багата. Мэта адна. І абмяркоўваць, чый план лепшы, чый спосаб дасягнення мэты лепшы – гэта марная трата часу і высілкаў. Давайце памятаць, што мэта ў нас з вамі адна, а доўгія дарогі дадому у кожнага свая. Дякую.